О, привітання, сябры. Як настрой? А ў нашай школе хутка карнавал будзе. І ў мяне роля чараўніцы. Вось і рыхтуйся. Трымаць чароўную палачку справа не такая простая. Усім салют! Привітання, Кася. Варочка, а что это такое у тебя в руках? Чароўная палачка. Хіба не падобная? Ты жартуешь? Я лічыла, што яны толькі ў казках бываюць. Скажу табе па праўдзе, я і сама так лічыла. Але ж у нашай школе будзе карнавал. І папрасілі прыйсці ў касцюмах. Ой, ты выбрала самый чароўны вобраз. Правильно. І вось і рыхтуйся. Так. Ой, Варочка, а у самай лепшай чароўніцы могуць быць дапамагатыя? А чаму і не? Я лічу, што могуць. Ну, я маю на ўвазе одну дзяўчынку-зайчанятку. Ой, ты таксама добра ведаеш. Яна ўсё разумее ў чараўніцтве. Касечка, ты пра сябе? Ну так. І ты хочаш, каб я цябе узяла на карнавал, так? Ой, вельмі хачу, вельмі. А можна? А я скажу, што ты моя сяброўка і дапамагатая. І мяне пусцяць? Пусцяць. Толькі трэба падрыхтавацца як след. Вара, кажы, што трэба рабіць. Так, а я і не ведаю. Я яшчэ ніколі не была ў ролі чараўніцы. Усім салют! Прывітанне, Лесік. Ты нам не перашкаджай. У нас тут справы важныя. Якія такія важныя справы? Лесік, мы рыхтуемся да карнавалу. І часу у нас зусім мала. Гледачы даўно мультфільм чакаюць. А я падрабязнасцяў. Што за карнавал? І чаму вы такія занятыя? Я тут подумал и вырашил. Ой, ну что? Что ты вырашил? Тое, что на карнавале вам без мяне ніяк не абысціся. Что? Ты таксама хочешь стать чараўніком? Вельмі? Давайте рыхтавацца разом. Не. Ты будешь нам перашкаджаць. Кася, може і не будзе. Трэба Лесіка ўзяць. Ды ён заўсёды лезе со сваімі парадамі. Рабіце так. Да лепш адразу яго дома пакінуць. Возьмите мяне, калі ласка. Я перашкаджаць вам не буду. Кася, трэба Лесіка ўзяць. Правильно, я ўсё пра чараўнікоў і чараўніцтва ведаю. А таксама пра балі, карнавалы. Адным словам, задавайце пытанне, я адкажу на любое. Ой, ну добра, адкажы. Што павінна быць у сапраўдных чараўніц? А мы паглядзім, ці ёсць у нас гэтыя рэчы. Так, кожнай чараўніцы патрэбна чароўная палачка. Без яе ніяк. Ёсць такая. Ну, а што яшчэ? Яшчэ чароўны капялюш. Хвіліночку. Вось. А такі падыдзе? Ух ты! Які прыгожанькі! Мы з табой будзем самымі лепшымі чараўніцамі. Ну, без чаго яшчэ не могуць абысціся чараўніцы? Без прыгожай сукенкі. Ну, сукенак у нас вельмі много. Так. Ну, вось. Ой, у такой сукенцы можна нават адпраўляцца на конкурс прыгажосці для чараўніц. Ну што, Лесік, мы добра да карнавала падрыхтаваліся? Не, яшчэ не ўсё. А што яшчэ? Я не бачу кнігі, у якой сабраны ўсе рэцэпты чараўніцтва. Ой, і праўда, на кнігу мы забыліся. А адкуль вы чароўныя словы браць будзеце? Самі прыдумваць. Ой, а чаму і не? Варочка, справімся? Кася і Вара спраўляліся з самымі складанымі задачкамі. Справімся і зараз. Ага.
І ви, дзяўчынкі і хлопчыкі, узгадайце, калі ласка, якія чароўныя словы вы ведаеце. А пакуль мы глядзім мультфільм. Ну, як вам? Лесик, ты сапраўдны чараўнік, кароль чароўнай краіны. А я? Я хіба не сапраўдная чараўніца? І ты цудоўная. І трошкі лепш за Лесіка, праўда? Для мяне вы лепшыя сябры. Таму я не магу сказаць, хто з вас самы-самы. А ведаеце галоўнае правіла сапраўдных чараўнікоў? Якое? Яны ўсе вельмі добрыя і ніколі не сварацца. Ой, гэта ты сам зараз прыдумаў, так? Не, пра гэта я даўно прачытаў у вельмі сур'ёзнай кніжцы. Кася, калі Лесик што-небудзь гаворыць, ён дакладна ведае. Ой, ну добра. Лічыць, што я паверыла. Дзякуй, Кася. А цяпер гаварыце, што вы там прыдумалі з чароўнымі словамі. Можна я пачну? Давай, Кася. Крэкс, пэкс, фрэкс. Кася, ты мае чароўныя словы падслухала. Не, я іх даўно ведала. Гэтае слова ўсе ведаюць, хто казкі чытаў. Ой, вельмі хачу паслухаць Лесікавы словы. Давай, Лесик. Мае чароўныя словы будуць такія. Фі-фо-фам. Вось дзівіла. Гэтыя словы таксама ўсе ведаюць. А я спадзяваўся, што нехта яшчэ не ведае. А зараз давайте рабіць усё разам і па ўсіх правілах. Тады возьмем гарбуз, каб было ўсё як у адной вядомай казцы. Ну, напрыклад, вось такі. Потым трэба абавязкова ўзяць чароўную палачку. Вось яна. І толькі цяпер можна гаварыць чароўныя словы і дакранацца палачкай да гарбуза. Сябры, дапамагайце нам. Давайте кожны скажа свае любімыя чароўныя словы. Як ты правільна прыдумала, Варачка. Ну, калі ўсё гатова, пачынаем. А я ведаю, што сапраўдныя чароўныя словы заўсёды гаворацца вельмі ціха. Барамба, марамба, шарыкі-варыкі. Нічога не адбылося. А вы ўсе свае чароўныя словы гаварылі? Можа, паспрабуем паўтарыць? Толькі будзем гаварыць трошкі мацней. Усе гатовыя? Гатовы? Пачынаем. Барамба, марамба, шарыкі-варыкі. Ну, чым тут справа? Ну, гарбузик, ну, миленький, ну, калі ласка, ну, пераўтварыся ў што-небудзь чароўнае. Калі ласка. І без чароўнай палачкі атрымалася. І словы ніякія незвычайныя мы не гаварылі. А мне здаецца, што тут іншыя чароўныя словы спрацавалі. Якія? Калі ласка. Як мы маглі забыцца? Калі ласка, самыя моцныя чароўныя словы з усіх. Ну, тады трэба яшчэ ўзгадаць і прабачце, і дзякай. Гэтыя чароўныя словы сапраўды робяць цуд. Можаце нават самі праверыць. Вырашана! На карнавале я буду увесь час паўтараць менавіта іх. Ну, увесь час паўтараць гэтыя словы не абавязкова, а лепш гаварыць іх, калі сапраўды спатрэбіцца. І будзеш тады ты каралевай карнавалу. Здорово! А зараз, калі ласка, давайте мультфільм глядзець. Давайте. Наши маленькие сябры-чараўнікі. Надышоў час бегчы на заняткі у школы і садкі. І калі ласка, сёння часцей гаварыце ветлівыя словы. І калі ласка, не забудзьцеся, што заўтра зранку мы зноў сустрэнемся ў нашым